Добрый день. Сегодня мы поговорим про финансовую аўтаномію устаноў сярэдняй адукацыі. У большасці развітых краін свету назіраецца выразная тэндэнцыя па павелічэнню ўзроўню фінансавай аўтаноміі сярэдніх навучальных устаноў. Гэта адбываецца як у плане інстытуцыйнай палітыкі, так і кіравання бюджэтам. У сістэме сярэдняй адукацыі Беларусі, на жаль, узровень фінансавай аўтаноміі вельмі нізкі, што негатыўна адбіваецца на яе іміджы і канкурэнтаздольнасці ў рэгіёне. Возьмем тыя ж заробкі настаўнікаў. Як адзначаюць эксперты Сусветнага банку адносна Беларусі, узровень заробкаў у адукацыі не дасягае сярэдніх значэнняў у эканоміцы і прайграе ў параўнанні з іншымі еўрапейскімі краінамі і Расіяй. Такім чынам, тут мы маем вялікую праблему. Ва ўстановах сярэдняй адукацыі дамінуе каштарысная сістэма фінансавання, якая змушае нерацыянальна траціць сродкі, дэматывуе і спараджае безадказнасць адміністрацыі. Як адзначаюць эксперты Сусветнага банка, цяперашняя сістэма каштараснага фінансавання адукацыі Беларусі не стварае стымулаў для эфектыўнага размеркавання рэсурсаў органамі мясцовага кіравання. Хутчэй, існуючыя механізмы каштараснага фінансавання ствараюць матывацыю ў школ і мясцовых адміністрацый захоўваць вялікую колькасць персаналу і залішнія магутнасці. Калі адбываецца размеркаванне бюджэтных сродкаў паводле каштарусу, то асобна прапісваецца кожны артыкул расходаў і пераразмяркоўваць грошы на іншыя артыкулы установам адукацыі практычна не дазваляецца. Пры планаванні бюджэту адміністрацыя тады ўжывае прырасны метад расходвання сродкаў з павелічэннем пазіцыі каштарыса на пэўны працэнт у параўнанні з мінулым годам, што робіцца на аснове шэрагу нарматываў стандартаў, нават калі гэта эканамічна неэфектыўна. Як адзначаюць эксперты Сусветнага банку, гэтыя нарматывы абмяжоўваюць свабоду прыняцця рашэнняў аб выдаткаванні сродкаў на ўзроўні установы адукацыі, але пры гэтым не абавязкова прыводзіць да лепшых вынікаў у навучанні. Значныя выдаткі на аплату працы ў агульнаадукацыйных установах Беларусі, якія, як адзначалася вышэй, складаюць і львіную долю бюджэтных расходаў на адукацыю ў цэлым, звязаныя з колькасцю настаўнікаў, а не з узроўнем заробнай платы. На цяперашні момант у адукацыі занята каля 11% ад агульнай колькасці занятых у Рэспубліцы Беларусь, большасць якіх, 55,4%, працуюць у агульнаадукацыйных установах. Аднак каштарысная мадэль фінансавання падштурхоўвае дырэктароў школ да далейшага павелічэння колькасці настаўнікаў, паколькі ад гэтага залежыць велічыня выдаткаваных сродкаў. Адсюль і частая некамплектнасць устаноў адукацыі. Замест таго, каб трымаць менш прафесіяналу і плаціць ім большыя грошы, адміністрацыя штучна раздзімае штат і змушае настаўнікаў працаваць удвая больш, на 1,5 стаўкі, каб толькі атрымаць належны заробак. Як вынік, неэфектыўнае выкарыстанне фінансавых рэсурсаў прыводзіць да адтоку і дэфіцыту кваліфікаваных кадраў. Вызначальным фактарам тут становіцца нізкая заробная плата настаўнікаў. Як адзначаюць эксперты Сусветнага банка, узровень заробкаў у адукацыі не дасягае сярэдніх значэнняў у эканоміцы і прайграе ў параўнанні з іншымі еўрапейскімі краінамі і Расіяй. Які ж спосаб вырашэння гэтай праблемы прапануюць эксперты публічнай кампаніі «Рэфармуем сістэму адукацыі разам». Мы прапануем школам перайсці на прынцып так званага падушавога або ваўчарнага фінансавання. Гэтая мадэль мае вялікі вопыт выкарыстання ў шэрагу краін Еўропы і нават у нашых бліжэйшых суседзяў – Расіі, Украіне, Літве і Польшчы. Яна дэманструе сваю эфектыўнасць. Відавочнай эканамічнай перавагай гэтак званага падушавога фінансавання з'яўляецца тое, што выдаткі на аднаго навучэнца застаюцца стабільнымі пры любой колькасці вучняў, у той час як пры каштарысным падыходзе выдаткі растуць разам са скарачэннем ліку навучэнцаў. Гэта стымулюе мясцовыя ўлады рацыянальна аптымізаваць сетку школ, прыводзячы колькасць класаў і школ у рэгіёне ў адпаведнасць з рэальнымі патрэбамі грамадства. Пры каштарысным жа падыходзе такога стымулу няма. Дырэктары школ будуць абмежаваныя атрыманымі бюджэтамі ў частцы максімальнага ліку класаў і, адпаведна, выкладчыкаў, якіх яны могуць наняць. Пры каштарысным
матываваная павялічваць колькасць для павелічэння бюджэту, нават калі тое зусім не мэтазгодна. Бацькі ж навучэнцаў змогуць абіраць тую установу, якая паказвае сваю большую эфектыўнасць і мае вышэйшыя рэйтынгі, замест таго, каб быць прывязанымі да канкрэтнай школы ў сваім раёне, што таксама павінна павялічыць матывацыю да канкурэнтнай барацьбы адміністрацыі і пасадзейнічаць паляпшэнню ўмоў навучання, узмацненню матэрыяльнай базы і клопату пра прафесіяналізм каманды настаўнікаў. Пры ваўчарным фінансаванні магчыма рабіць дадатковыя даплаты таленавітым педагогам і кіраўнікам незалежна ад стажу і ўзроўню іх кваліфікацыі. Пры каштарысным фінансаванні, які арыентаваны выключна на гэтыя паказальнікі, такіх стымулаў не было. Таксама пры падобным падыходзе школы з аднолькавай колькасцю навучэнцаў будуць атрымліваць аднолькавыя бюджэты, а мясцовыя органы кіравання аднолькавы аб'ём фінансавання. Пры каштарысным падыходзе яны могуць быць зусім розныя. Пры падушавым фінансаванні магчыма выдзяляць дадатковыя рэсурсы з разлікам на інклюзіўнасць адукацыі, павялічыць памер выдаткаў на навучэнцаў асобных катэгорый, напрыклад, дзяцей з асаблівымі патрэбамі, дзяцей з уразлівых сацыяльных груп і гэтак далей. Як паказваюць даследаванні, ваўчарнае фінансаванне дазваляе спрыяць паляпшэнню якасці адукацыі пры наяўнасці дзвюх умоў. Па-першае, наяўнасці канкурэнтнага асяроддзя і, па-другога, высокага ўзроўню аўтаноміі устаноў адукацыі. Ваўчарнае фінансаванне дае магчымасць падвысіць эфектыўнасць расходавання фінансавых сродкаў, калі школы валодаюць паўнамоцтвамі на прыняцце рашэнняў аб размеркаванні сродкаў сваіх бюджэтаў, на ажыццяўленне аўтаномнай палітыкі найму персаналу і ў іншых прыярытэтных для іх пытаннях. У сваю чаргу, без канкурэнтнага асяроддзя, якое выбракоўвае неэфектыўныя, а таксама нізкаякасныя адукацыйныя установы, ваўчарная сістэма фінансавання страчвае усялякі сэнс. Асноўныя фактары, якія спрыяюць стварэнню канкурэнтнага асяроддзя, гэта наступныя. Па-першае, развіццё недзяржаўнага сектара агульнай сярэдняй адукацыі. А менавіта стварэнне спрыяльных умоў для развіцця сектара з рознымі формамі ўласнасці – дзяржаўная, прыватная, прыватна-дзяржаўная, з удзелам грамадскіх і рэлігійных арганізацый і таму падобнае. Па-другое, павышэнне аўтаноміі устаноў агульнай сярэдняй адукацыі ўсіх формаў уласнасці. Па-трэцяе, зніжэнне ўзроўню ўплыву і абавязковасці ўмяшання дзяржавы. Дзяржава, канечне, можа прапанаваць выпускнікоў педагагічных устаноў, але не павінна абавязваць установы адукацыі браць іх на працу. Яна не мае права падтрымліваць неэфектыўныя і неканкурэнтаздольныя установы ў шкоду канкурэнтаздольным і эфектыўным. І нарэшце, гэта мае на ўвазе стварэнне зразумелых і празрыстых інструментаў ажыццяўлення канкурэнтнай барацьбы, напрыклад, сістэма публічнага рэйтынгавання і ацэнкі якасці адукацыі. Гэтае, а таксама іншыя пытанні, звязаныя з фінансавай аўтаноміяй устаноў сярэдняй адукацыі, мы закранем на нашым бліжэйшым стрыме 14 кастрычніка. Падпісвайцеся на наш канал і сачыце за навінамі грамадскай кампаніі «Рэфармуем сістэму адукацыі разам».